Доброго ранку. Усім салют! Кася, ти чого мовчиш? А что треба робить? Вітаться? Ти що, заснула? Не, не заснула. Ты ж бачиш, у меня вочы расплющенные. А мне здається, ти спиш з розплющеними очами. Да не сплю я. Чого причепилися? Та ти вітайся уже. Рада вітать вас у нашем доброранку. Усё, придумала. Так, хлопчики, хутенько побегли на вулицу. І що ми там будемо робити? Кася, ти щось згубила і хочеш відшукати? Ми обов'язково тобі допоможемо. О, вось і добра. Телефони тільки прихопите і побегли. Куди? А як же доброранок і наші сябри-глядачі? Кася, давай займемося пошуками пізніше. А раптом яны разлетятся, а мне просто необходимо их сфотографовать. Кася, ти хочеш зробити здимки неких птушок? Не здогадался, Потап. Мы будем фотографовать слонов. Слонов? Я правильно почув. Кася, ти збираєшся у Африку? Чи у цирк? У зоопарк? Але чому менавіта зараз? Сябри, ви що-небудь розумієте? Не, ну вы деваки, хлопчики. Вядома, я не збираюся ні у Африку, ні у зоопарк. Дакладні збираюся, але не зараз. А на вулицу нам треба бегчы, каб адшукаць і сфотаграфаваць воблачных слоноў. Таму што сёння іх свята. День воблачных слонов? Кася, ну ты фантазерка. Признавайся, ти гэты дзень сама придумала. Таму і сядзела на пачатку праграмы ў такім задуменні. І нічога я не придумала. Паглядзіце самі. О! Сёння, 10 сакавіка, сапраўды адзначаецца Дзень воблачных слоноў. З чым я ўсіх і віншую! Так, хлопчыкі, пабеглі хутчэй шукаць воблачных слоноў. О, пакуль яны не разляцеліся. Бачылі, якія яны прыгожыя, гэтыя аблокі-слонікі. Сапраўды, сімпатычныя. Не тое слово. У іх і вушкі, і хобаты, і хвосцікі. Яны такія абаяльныя. Вось, я і хачу іх сфотаграфаваць, а потым з усімі падзяліцца, як я адзначыла гэтае свята. Так, Кася, стоп. Паглядзі, на вуліцы яшчэ цёмна. І воблачных слоноў пакуль не ўбачыш. Яны яшчэ абавязкова з'явяцца, але крыху пазней. І што тады рабіць? Чакаць. Вось добраранак скончыцца, і па дарозе ў садкі і школы мы можам пашукаць, ці прыляцелі ўжо да нас воблачныя сланы. Сябры, вы таксама паглядзіце сёння на неба. Можа, убачыце аблокі, якія падобныя да сланоў, ці да іншых жывёл. Можаце тады сфотаграфаваць іх і даслаць нам у добраранак. Галоўнае ў гэтай справе фантазія. Глядзець на аблокі і ўяўляць, да каго яны падобныя. А я яшчэ адну цікавую рэч прыдумала. Калі вы сёння нікога з воблачных жывёл не сустрэнеце, намалюйце іх. Можна слона, а можна іншую, вашу любімую істоту. А можна проста намаляваць прыгожае веснавое блакітнае неба з аблокамі. Правильно! І так вы адзначыце Дзень воблачных слоноў! А каб ваша фантазія хутчэй прачнулася, прапаную паглядзець ранішні мультфільм. Ой, малайчына, Лесік, прапанова, што трэба. Мульцік, сябры. А зараз я прапаную вам пазнаёміцца з незвычайнымі артыстамі. Цікава, і чым яны незвычайныя? Воблачныя, як сланы, дзень якіх сёння адзначаецца? Не, мае артысты не воблачныя, а самыя сапраўдныя. Трохі калматыя, але вельмі таленавітыя. Зацікавіла, Кася. Давай знаёміцца. Кася, гэта ж ваўкі! Яны страшэнныя! Ніколечкі, гэтыя ваўкі самі захацелі з намі пазнаёміцца. Спачатку яны правядуць для нас майстар-клас па гульні ў даганялкі. Ваўкі вельмі спрытныя, гуляць з імі ў даганялкі не вельмі бяспечна. Я ж сказала, гэта мае сябры, і яны сапраўдныя артысты. А чаму ты іх так назвала, Кася? Бо зараз мы пачуем воўчыя спевы. Толькі трэба крыху пачакаць. Ніколі не чуў трэ ваўкоў. Зараз артысты пап'юць вады перад выступленнем. Цяпер настройка. А
А вось і песня. Ваўкі-артысты спяваюць сапраўды прыгожа, але сумнавата. Такая у них зимовая песня. Засумуешь тут, коли вокол снег и довольно холодно. Значыць, летом, калі стане цяплей, спевы стануць весялейшымі. Думаю, так. Кася, а ты дамовішся са сваімі сябрамі, каб яны далі для нас яшчэ адзін канцэрт летні. Без проблем. Здорово. Дякую, Кася, за цікаве знайомство. Не думаю, што мне спадабаюцца воўчыя спевы. Значит, я тебя здивила? Яшчэ як. Хо-хо, выдатна. Тады цяпер ты здзіві мяне і гледачоў. Як мне гэта зрабіць? Уключы нам вельмі цікавы і вясёлы ранішні мультфільм. О, про ваўкоў. Кася, галоўны герой мультфільма, які я выбраў, таксама драпежнік. І таксама вельмі таленавіты артыст. Гучыць цікава. Глядзі мультфільм «Сябры». Працяг мультфільма мы ўбачым крыху пазней. А зараз што будзем рабіць? Здзіўляцца. Лесік, ты адшукаў штосьці цікавае? Скажу больш, неверагоднае. Тое, у што немагчыма паверыць. Сур'ёзны анонс. О, давай, здзіўляй нас! Спачатку адкажыце мне на пытанне. Як вы лічыце, з якога матэрыялу можна пабудаваць самы трывалы мост? Можа, з жалеза? Ці з бетону? У звычайных умовах сапраўды. Бетонныя і жалезныя масты стаяць доўга, а калі вакол вельмі вільготна. Ну, вільгаць дрэнна ўплывае і на жалеза, і на бетон. Правільна, Потап. Прыклад – штат Мегхалая у Індыі. Адно з самых вільготных месцаў на планеце. У такім клімаце драўляныя масты згніваюць за некалькі гадоў. Бетон размываецца паводкамі, метал іржавее. Ого! І што ж робяць людзі? Масты ім дакладна неабходныя, каб звязаць адзін населены пункт з другім. Індусы знайшлі выйсце. Яны навучыліся вырошчваць масты, якія жывуць і дыхаюць. Вырошчваць? Менавіта. Людзі робяць пераправы з каранёў каўчуканоснага фікуса эластыка. Гучыць неверагодна. Але факт. У гэтага фікуса ёсць унікальная асаблівасць – паветраныя карані. Яны звісаюць са ствала і галінак, шукаюць зямлю і растуць вельмі хутка. Менавіта яны і становяцца будаўнічым матэрыялам? Так, Кася. Між іншым, такія фікусы растуць у многіх кватэрах на падаконніках. Сапраўды, знаёмая расліна. І ўсё ж я не ўяўляю, як можна вырасціць мост. Паступова. Спачатку знаходзяць дрэва, якое расце побач з будучай пераправай. Ну, гэта зразумела. Потым маладыя гнуткія карані накіроўваюць праз раку. Калі яны дацягваюцца да іншага берага, укараняюцца ў глебу. І атрымліваецца быццам каркас моста, так? Правільна, Потап. Потым карані скручваюць паміж сабой. Як плятуць вяроўку. Так, а калі карані доўга ляжаць адзін на адным, то літаральна зрастаюцца ў адзін арганізм. І мост становіцца ўсё больш трывалым. О, цуд прыроды, якім людзі так цудоўна карыстаюцца. Праўда, гэта атрымліваецца зусім неахутка. Паўнавартасны мост вырастае за 15-30 гадоў. Але, як правільна сказала Кася, з часам ён становіцца толькі лепш. Працягвае расці і ўмацоўвацца яшчэ стагоддзі. Якія экалагічныя і даўгавечныя збудаванні вынайшлі індусы? Прычым зрабілі яны гэта шмат стагоддзяў таму. Тэхналогію будаўніцтва перадаюць вусна, ад бацькі да сына, ад бабулі да ўнучкі. Цікава, а колькі гадоў саму старому такому мосту? Вучоныя лічаць, што некалькім такім збудаванням больш за 500 гадоў. І па іх дагэтуль можна бяспечна хадзіць? Уявіце сабе! А яшчэ існуе двух'ярусны мост вышынёй з 9-павярховы дом і ўзростам каля 200 гадоў. Столькі часу дакладна не прастаяў бы мост нават з самага трывалага сучаснага матэрыялу. А зараз яшчэ адна лічба, якая ўражвае. Дарослы жывы мост вытрымлівае да 50 чалавек адначасова.
Гэта прыкладна 3,5 тонны. Вот што бывае, калі чалавек не шкодзіць прыродзе, а аб'ядноўваецца з ёй. Лесік, я ў захапленні. Лесик, дякуй за то, что шукал для нас такую цікавую информацию. Ой, давайте яшчэ паблукаем па гэтых мастах. У наступны раз, Кася, бо зараз трэба вяртацца і глядзець працяг мультфільма. Шкада пакідаць гэтыя мясціны, але трэба. Глядзім мультфільм, сябры. А зараз час развітвацца. Сябры, правядзіце сённяшні дзень карысна. Цікаво. І абавязкова весела. А зараз давайте дамовімся пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Не праспіце!